Другі літні месяц, ліпень, мае яшчэ адну цікавую народную назву – мётнік. У разгар лета хораша квітнее ліпа, і руплівыя пчолкі збіраюць з яе кветак цукрысты сок, нектар. Нясуць яго ў свае абжытыя хаткі вуллі у спецыяльных мядовых мяшочках, а пылок у кошыках на лапках. Разумныя пчолкі ніколі не складаюць рук лапак, бо стараюцца ператварыць кветкі ў цудоўны ласунак. Так яны клапоцяцца пра чалавека, каб у яго быў заўсёды на стале духмяны і празрысты, як сляза, лекавы ліпавы мядок. Цікава даведацца яшчэ і пра тое, што адна пчаліная сямейка за дзень здольна выпрацаваць 11 ці нават 14 кілаграмаў мёду. Вось чаму у мудрым нашым народзе так павялося, што працавітага чалавека сталі параўноўваць менавіта з ёй, маленькай, вясёлай, мілай пчолкай, якая бярэцца за вялікую карысную справу. Але каб працоўны дзянёк задаўся, парадаваў плёнам, што патрэбна? Лёгка здагадацца, і пчолкам, як і людзям, патрэбна добрае надвор'е, каб дожджык не вымываў нектар з кветак, не дзьмуў залішні вецер, ласкава усміхалася сонейка, было вільготна і цёпла. Пры такіх спрыяльных умовах ужо ад самага ранку гаманлівыя паласатенькія гаспадынькі з вялікім імпэтам звонка і весела лятуць на сваю любімую працу, бо асабліва шмат нектару у кветачках назапашваецца за ноч. Это же неспроста. Само дерево жужжать не может. Значит, кто-то тут жужжит. А зачем тебе жужжать, если ты не пчела? По-моему, так. А зачем на свете пчелы? Для того, чтобы делать мед. По-моему, так. А зачем на свете мед? Для того, чтобы я его ел. По-моему, так. Если б мишки были пчелами, то они бы ни почем никогда и не подумали так высоко строить дом. Ой, Мишка очень любит мед. Почему? Кто поймет? В самом деле, почему? Мед так нравится ему. Мама! Першы спас, мядовы спас. Пастараліся для нас пчолкі, мілыя сяброўкі, з нашай роднай старонкі. Дбалі кожны божы дзень пра ласунак для людзей. На мядовай ноцы гэтай мы развітваемся з летам. Пост успенскі наступае, поле чыстае сціхае без шумлівых каласкоў. Пчолкі спяць салодкіх сноў.